Калі мы гаворым песняры, то ўяўляецца не толькі шматгалоссе віа, а і шляхетна-брутальныя беларускія мужчынскія постаці музыкантаў-вакалістаў. Зрэшты, а як іначай? Назва ж песняры мужчынскага роду. Але ў біяграфіі песняроў быў адзін малавядомы пунктик. Мужчынскім віа была адна песнярка. Апошні раз першая беларуская рок-дзіва рызыкнула выйсці на філарманічную пляцоўку на 40-годдзе песняроў. Хіты віа перапявалі беларускія выканаўцы. Яе ж адзіную можна было назваць франтменшай канцэрта. Як тады ў 70-х выйшла і нечакана для ўсіх выканала песняроўскую арыю. Больш як палова публікі в зале не здагадвалася, ды ці ведалі наогул, што перад імі тая адзіная, якая на адной сцэне з Мулявіным спявала цэлых 3 гады. А пра яе сапраўды забыліся на гады. І тое, што Людміла Ісупова была ўключана ў юбілейную праграму, заслуга Надзеі Микулич. Годы не влияют. Она такая же красивая, такая же стройная, и сила голоса такая же. Людмила Ісупова і праз 35 гадоў не праспявала, а пражыла вобраз. З той першай песняроўскай оперы «Покупалу» песня пра долю. І не скажаш, што Ісупова артыстка не дзеючая. Вот Ядя Поплавская, Люцина Шемиткова, я. У нас даже микрофонов не хватало, мы вдвоем на один микрофон. Люда Исупова. Яе музычная кар'ера пачалася ў дзявочых верасах. У пачатку 70-х Ісупова і саліравала, і іграла на флейце. Зрэшты, тады ў маладзёжных віа усе былі універсаламі. Эмоциональная. Я над нее вот где-то хотела быть похожей на нее. Ужо ў тыя часы Ісупова праяўляла і кампазітарскі талент. Правда, у рэпертуар верасоў яе песні не ўключалі. У нее какие-то сложные гармонии такие необыкновенные, красивые, где-то, наверное, джазовые. Ну и мелодии, сами по себе мелодии, ну таких никто не писал. Як кампазітар Ісупова зноўку дэбютавала дзякуючы Микулич. Вось яны эксклюзіўныя кадры. Надзея Анатольевна на свой бенефіс запрасіла Ісупову з кампазіцыяй уласнага сачынення. Трыумфы верасоў у 74-м на 5-м усесаюзным конкурсе артыстаў эстрады і яе заслуга. Пасля маскоўскага конкурсу пра беларускі калектыў даведалася вся краіна. Аднак для Ісуповай кар'ера ў верасах на гэтым завяршылася. Убрали руководителя и убрали звукорежиссера. Ну, она не смогла его оставить, оставила коллектив, ушла с ним. А ў 75-м прапанова ад самога Уладзіміра Мулявіна. Некалі перасякаліся падчас верасоўска-песняроўскіх гастроляў. Галоўны пясняр да экс-саліст верасоў прыехаў прямо на кватэру. Это уже нонсенс. То есть нонсенс с хорошей точки зрения, то, что Исупова была приглашена в чисто мужской коллектив, потому что, зная Владимира Георгиевича лично, и очень хорошо, я знал, что он вообще был против какого-то женского творческого, как бы сказать, женской творческой единицы в составе коллектива. Свае партыі Людміла развучвала дома ў перапынках паміж мыццём дзіцячых пялёнак і гатаваннем ежы. Потым познія рэпетыцыі філармоніі, калі сцэна была не занятая. Прэм'еру давалі на філарманічнай сцэне, вытрымалі 6 паказаў за 3 дні, а пасля 20 аншлагаў у палацы спорту. Прафесійна оперу ніхто не запісваў, існуе па магнітафонных аматарскіх урыўках. Любая бы певица на то время с радостью бы согласилась участвовать в таком проекте. Я считаю, что это было очень большое достижение лично Исуповой. У 79-м песняры перасталі выконваць песню пра долю. Ісупова пакідае віа. У гэтым жа годзе экс-пяснярка стварае свой ансамбль. Аднак чыноўнікі з Мінкультуры зялёнае святло калектыву не далі. Потым была Масква. Ісупову сяброўка пратэжыруе джаз-аркестр Крола. Аднак не прыжылася, вярнулася ў Мінск, сольную кар'еру не вяла. А тут яшчэ блытаніну песняроўскую біяграфію несла вось гэта пласцінка. Песняры 81-го года выпуску. Фота усіх музыкантаў віа. Ісупову пазнаць практычна немагчыма. Вот это была Люда Исупова. Вот платьечко, вот кусочек вот волос, вот ее закрыли. Конечно, напрашивается вопрос, почему Люду вычеркнули с этого снимка. Ну, я так думаю, мне так кажется, очень хороший снимок, много музыкантов, а в программе здесь нет ни одной песни, где звучит женский голос.
Сёння экс-пяснярка жыве на пенсію. Як артыстка не запатрабаваная. Хіба час ад часу запрашаюць на нейкія юбілеі. І то, калі арганізатарам напомняць. Людмила Ісупова ад большага вядзе жыццё пустэльніцы, не светскай асобы. Неардынарная жанчына у свой унутраны свет нікога не пускае.